Чаму Лукашенко раптам вывез усіх вызваленых вязняў не ў Літву, як гэта было раней, а ва Ўкраіну. Прычым адметна, што заява Наталлі Эйсмонт на гэтую тэму аказалася хлуснёй, якую імгненна выкрылі. Эйсмонт паведаміла, што палітвязняў нібыта абмянялі на расійскіх параненых і палонных беларусаў, але ж украінскі бок афіцыйна гэта абверг, заявіўшы, што словы прэс-сакратаркі Лукашэнкі не адпавядаюць рэчаіснасці і ніякага абмену не было. Больш падобных да праўды версій наконт гэтага вывазу ва Украіну існуе некалькі. Па-першае, верагодна, што гэта было зроблена Лукашэнкам, каб не даць сваім апанентам стварыць прыгожую карцінку, бо калі б Калеснікаву і Бабарыку прывезлі ў Вільню, то сустракаць іх прыйшло б вельмі шмат людзей, а так атрымалася пару фота і пару відэа, без аніякага свята. Другі варыянт – гэта банальнае жаданне Лукашэнкі захаваць за сабой ініцыятыву і такім фокусам яшчэ трошкі падгадзіць на развітанні сваім былым закладнікам, а таксама іх сваякам і паплечнікам, якія чакалі вызваленых у Вільні. Пазней каментарыі на гэтую тэму даў асабіста украінскі прэзідэнт Уладзімір Зяленскі, які пацвердзіў, што беларускія ўлады прынцыпова не захацелі перадаваць палітвязняў у краіны Еўропы і праз разведку звярнуліся да украінцаў з пытаннем, ці яны тых прымуць. Украінскі бок хоць і не быў да такога гатовы, але ж адразу пагадзіўся прыняць вызваленых беларусаў.